Вуліца Максіма Горкага. Адна са старэйшых вуліц райцэнтра, вуліца Полацкая, якая да 1939 года насіла імя Касцюшкі, а сёння называецца Горкага. Каб магла гаварыць вуліца Старажылка, мы даведаліся, як жыла яна 4, 3, 2 стагоддзі назад, як праходзілі па ёй войскі палякаў і шведаў, літоўцаў і французаў, як не раз спалівалі на ёй усе дамы і зноў збудоўвалі. Жылі на ёй купцы, майстры, рамеснікі, півавары і іншы працоўны люд. У часы Другой Рэчы Паспалітай вуліца Полацкая была брукаваная. Не адзін дзесятак гадоў на вуліцы Максіма Горкага здзейсняў правасуддзе народны суд. Тады змяшчаўся аддзел архітэктуры райвыканкама, а цяпер прыватная крама. У 19 стагоддзі быў піўзавод Гордана. У піўзаводзе было некалькі будынкаў: саладоўня, піваварня і ляднік. Завод меў уласную эмблему – выяву рака, што трымае ў кляшні куфаль піва. Піва, вырабленае ў Докшыцах, вазілі на продаж у Варшаву і Вільню. Каля піваварні была крыніца з вельмі чыстай вадой, якую выкарыстоўвалі для вытворчасці. У вайну завод быў спалены. Рэцэпты піва незваротна згублены. Далей стаіць будынак, дзе раней знаходзілася тэлемайстэрня, а зараз крамы ўсё для рамонту аўтамабіляў, усё для дома і крама самадзелкін. Там, дзе сёння дом рамёстваў, радам была царква Іоанна Багаслова, перанесеная сюды з могілак у 1906 годзе. Яна праіснавала да пачатку 60-х гадоў. Потым царкву закрылі, а памяшканне спачатку аддалі пад бібліятэку, а затым пад мастацкія майстэрні. Цяперашнія работнікі дома рамёстваў знаходзяцца пад надзейнай аховай анёла. Мабыць, таму людзі, якія тут працуюць, ствараюць сапраўдныя цуды і вучаць гэтаму іншых. Усе метадысты майстры дома рамёстваў, а гэта ў асноўным жанчыны, людзі творчыя і адароныя. Тацяна Марціновіч і Наталя Пятровіч з'яўляюцца членамі Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. Марціновіч лічыцца унікальным майстрам саломапляцення. Працуе ў розных жанрах і накірунках. Можа ствараць цуды з сялянскага золата, як іншы раз называюць саломку. Разглядаючы узоры, вытканыя на посцілках, абрусах, адзенні, ручніках і іншых рэчах, нават дзіву даешся, як маглі вясковыя кабеты, часцей неадукаваныя, вырабляць гэты цуд. Але выдатная ткачыха і вышывальшчыца Наталя Пятровіч ужо заслужыла павагу людзей сталага ўзросту і моладзі. Пра яе работы ўспомніце нашчадкі, бо яна не толькі валодае майстэрствам бабуль, але вучыць гэтаму і дзяцей. Цудоўным майстрам палозапляцення з'яўляецца Тацяна Гаварцова, якая неаднойчы выходзіла ў пераможцы на розных конкурсах. Мастаком разьбы па дрэве быў Іван Плыгаўка, а ганчарствам і керамікай займаўся Александр Вішнеўскі, якога ўжо, на жаль, няма ў жывых. Цяпер гэтымі рамёствамі займаюцца Віктар Гарбачоў і Сяргей Лубачка. Больш за 10 гадоў узначальвае дом рамёстваў майстар па саломапляценні Інна Карпека. Майстры маюць сваіх вучняў, даюць майстар-класы, шмат робяць для таго, каб старадаўняя народная творчасць не знікла, не перарвалася сувязь часоў, сувязь з продкамі. Побач з царквой знаходзіцца дом вядомага свяшчэнніка Мікалая Пляшчынскага, які ўзначальваў докшыцкі прыход амаль паўстагоддзя. Потым у яго сталі адбіраць па адным пакоі і засяляць у іх людзей, маючых патрэбу ў жыллі. Так паступова і ўвесь дом засялілі. Высокі драўляны ганак вядзе ў кватэру Ганны Абрамаўны і Івана Ульянавіча Усавых, былых настаўнікаў Докшыцкай сярэдняй школы. У Докшыцах нарадзіліся дзеці, тут прайшлі гады. Дзеці Наталля, Людміла і Уладзімір атрымалі вышэйшую адукацыю. У кожнага сваё жыццё, свае праблемы. Бацькоў ужо даўно няма, але назаўсёды аб'ядноўвае іх гэты дом па вуліцы Максіма Горкага.
На месцы сённяшняй крамы юбілейная працавала млечарня, невялікае прадпрыемства па перапрацоўцы малака. Якраз яна і была папярэднікам малаказавода. За ёй быў паварот на Лапуты, каля якога стаялі каталіцкія і праваслаўныя крыжы. Буйнай вытворчасцю для горада з'яўляўся млын Шэймана і Франкфурта, дзе выраблялі петляваную муку, крупы, рэзалі лес, валялі сукно. Пасля вайны тут стварылі прамкамбінат. Пры дарозе стаялі дамы уладальнікаў млына, які захаваліся і сёння. У гады вайны млын быў спалены, а пасля вайны быў пастаўлены электрагенератар, які забяспечваў горад электрычнасцю. У 1979 годзе у будынку адкрываецца дывановы цэх КБА. У розны час у цэху працавала больш за 40 работнікаў. Цэх дзейнічаў да 1990 года. Потым у ім знаходзіліся пральня, хімчыстка, дрэваапрацоўчы цэх, піларама. Жыла на вуліцы Горкага Таісія Трахімчык, былы дырэктар прамкамбіната, так тады называўся сённяшні бытавік. У 1968 годзе прыступіла яна да сваіх абавязкаў дырэктара. Сама ездзіла па гарадах, шукала тканіну, ніткі, каб забяспечыць работай людзей. Не без актыўнага ўдзелу дырэктара шукаліся рынкі збыту прадукцыі. Стукалася ва ўсе дзверы і часта ёй адчынялі. Актыўна сталі адкрываць КПП ў вёсках. У 70-е гады папулярнасцю карысталіся паслугі атэлье, цырульні, майстэрні па рамонту гадзіннікаў, абутку. Вытворчая тэрыторыя і кантора знаходзіліся на вуліцы Горкага. Гэта быў іх час, адзначаны ударнай працай. Заканчвалася вуліца фальваркам пана Прушынскага Блонь. Недалёка за гарадской мяжой вуліцы Полацкая выводзіла ў маёнтак, каля якога была развілка дарог на Березіно і Тумілавічы. На развілцы ў той час стаяў праваслаўны крыж. Яшчэ ў гады вайны немцы размясцілі ў фальварку бальніцу. З таго часу яна там так і засталася. Зараз гэта прыгожы, добра ўпарадкаваны бальнічны гарадок. З Пецярбурга ў Тургуны да сваякоў прывезлі 3 сіротак. Іх не папракалі куском хлеба, але зарабляць яго давялося самім дзецям. 6гадовую Ганначку аддалі да багатых яўрэяў у нянькі. Горка і адзінока было маленькай дзяўчынцы на гэтым неласкавым свеце, і можа таму, калі стала дзяўчынай, яна прыхінулася да такога ж сіраты, як і сама. Усё багацце гэтай пары было ў іх прыгажосці, прыродным розуме і жыццёвай мудрасці, а яшчэ у каханні, бо толькі ў каханні можна было нарадзіць 9 дзяцей. Гэта Мікалай Антонавіч і Ганна Рыгораўна Кокары, якія не толькі нарадзілі, але і выхавалі дастойнымі людзьмі усіх сваіх дзяцей. Сёння хата Кокараў патанае ў кветках. Гэта стараецца унучка Светлана, лінгвіст па адукацыі і дызайнер па прызванні. А наогул, практычна ўсе унукі Кокараў маюць вышэйшую адукацыю, а некаторыя і 2. Ніхто з сям'і, хаця перажыць ім прыйшлося многае, не пасароміў прозвішча, як і хацелі дзядуля з бабуляй. Невялікі дом нумар 38 патанае ў зелені дрэў і кустоў. Адчыніш веснічкі і трапляеш у батанічны сад, а жыў у ім Іван Алексеевич Мароз. 20 з лішнім гадоў назад ён разам з сям'ёй пераехаў у Токшыцы. Стаў выпісваць сельскае хазяйства Беларусі, і так год за годам сям'я не толькі не купляла гародніну, але і прадавалі. Праз дарогу хату купіў і сын з нявесткай Марозаў, якому перадалася бацькоўская жылка. Іх хата таксама патанае ў кветках, цяпліцах і дрэвах. Жывуць на вуліцы Горкага і сям'я Андрыеўскіх. Светлана і Валянцін пасяліліся на вуліцы ў 70-х гадах, калі бацькі купілі ім гэты дом. Запрайшоўшы час, дом змяніў сваё аблічча. Яго адрамантавалі, і стаў ён люстэркам схільнасці, здольнасці і нават характараў гаспадароў.
Заработак шафёра хуткай дапамогі і фельчара, дзе Валянцін і Святлана працуюць, быў, мякка кажучы, не вельмі. Работа ў Андрыеўскіх, зразумела, не з лёгкіх. Адно, што ноччу даводзіцца дзяжурыць, а яшчэ ж і выклікі розныя бываюць. Іншы раз патрабуюць не толькі прафесійных навыкаў, але і стойкасці характару, душэўнай раўнавагі. Значна палепшыліся ўмовы работы. Атрыманы новыя машыны, абсталяваны пакоі для адпачынку фельчараў і вадзіцеляў, усюды чыста і утульна. Валянцін служыў у Афганістане, мае ўзнагароды, льготы. А 25 лістапада 2020 года старшыня Докшыцкай раённай арганізацыі Беларускі саюз ветэранаў вайны ў Афганістане Валянцін Андрыеўскі за шматгадовую, плённую грамадскую дзейнасць, значны асабісты ўклад у развіццё ветэранскага руху воінаў-інтэрнацыяналістаў атрымаў падзяку прэзідэнта Рэспублікі Беларусь і імянны гадзіннік. Да цяперашняга часу на гэтай вуліцы стаіць цэгляны шматкватэрны дом. Шмат сем'яў і лёсаў памятаюць гэтыя старажытныя кватэры. У іх жылі сем'і Сялюн, Арпуховіч, Каляга, а цяпер Залатуха, Борткі і іншыя. Пасля гэтага дома была нізіна, сажалкі, балоты, палі. Жылі на гэтай вуліцы Ніна Васильевна Сініца, Ядзвіга Іосіфаўна Модаль, яе брат Станіслаў Іосіфович Церах. Пасля вайны вуліца засялілася як бы нанава. З тых гадоў жылі на гэтай вуліцы Сакалоўскія, якія таксама раней жылі ў Броні. Зараз у бацькоўскім доме жыве дачка Браніслава, а сыны у Таліне і ў Дзяржынску. Усе адукаваныя, як і хацелі некалі іх бацькі, бо лічылі, што невукам жыць нельга. Пасля вайны тут пасяліліся савіцкія, навіцкія, арцішэўскія, квачонкі, лапчыкі, кальгі, касцюкі, цімачкі, гаўрыловічы, марцінкевічы, сайковічы, карніловічы, козелы, рудакі і іншыя сем'і. Ідуць гады, мяняюць аблічча вуліцы. У адрозненне ад людзей, год ад году яны ўсё прыгажэюць і маладзеюць. Замест бруку ляжыць на вуліцы асфальт, з аднаго боку вуліцы тратуар. Каля бальніцы на месцы сажавых разгарнуўся парк адпачынку з альтанкамі. Пабудавана крама, новая стаматалогія і цэлы бальнічны гарадок.